350 менавіта столькі дэлегатаў прадставіць Гомельскую вобласць на 5-м всебеларускім народным сходзе. Прадстаўніцтва непасрэдна Гомеля 90 чалавек. Іх кандыдатуры павінна назваць амаль 1000 упаўнаважаных ад усіх працоўных калектываў горада. Прадстаўнікі органаў улады і прадпрыемстваў, дзеячы навукі і культуры, работнікі сферы аховы здароўя і спецыялісты навучальных устаноў на ўсебеларускі народны сход вылучаюцца дэлегаты ад усіх сфер народнай гаспадаркі. Такое прадстаўніцтва тлумачыцца неабходнасцю абмеркавання вельмі шырокага кола пытанняў. І перш за ўсё неабходна падвесці вынікі развіцця краіны за апошнія 5 гадоў і вызначыць планы на новую пяцігодку. Ужо сёлета неабходна пераадолець негатыўныя заявы ў эканоміцы, у сувязі з чым вельмі верагодна спатрэбіцца пэўныя карэктывы дзеючага заканадаўства, у тым ліку для прадпрыемстваў экспартёраў. Может быть, рассмотреть какие-то вопросы, именно касающихся наших белорусских предприятий. Возможно ли для нас какие-то программы, которые позволили бы нам представлять свою промышленность более на благоприятном рынке? За минулую пятигодку в Беларуси створены неотрывный подмурок для дальнейшего развития. Непосредственно у Гомеля у этот период означалась становчая динамика работы промыслового комплекса. Выраблена продукция больше как на 140 трильйонаў рублёў. Экспорт павялічыўся на 85% і дасягнуў 12 мільярдаў долараў. Разам з тым ёсць праблемы, якія не вырашаюцца працяглы час. Адну з іх у пасланні беларускаму народу і нацыянальнаму сходу агучыў прэзідэнт краіны. Неабходна навесці парадак у медыцыне і перш за ўсё зрабіць больш эфектыўную работу паліклінік. Сёння для гэтага ёсць усе магчымасці. За счёт электроннага рецепта, за счёт электроннай карты амбулаторнага больнога, ну и за счет теперь же информационные системы настолько развиты, что и по скайпу можно получить какую-то консультацию от врача, не сидеть в очереди в поликлинике. У гістарычным маштабе 5 гадоў невялікае імгненне, але і за такі час можна ўзмацніць краіну ці разбурыць яе. Рашэнне 5-га ўсебеларускага народнага сходу вызначыць курс сацыяльна-эканамічнага развіцця дзяржавы на бліжэйшую пяцігодку, якімі яны будуць залежаць ад кожнага дэлегата. Ад таго, наскільки взвешено будут приниматься решения на собрании, зависит, напрямую зависит во многом и то, какими темпами, как будет развиваться наша страна и по каким направлениям. Олег Сентюров, Валерий Копанько, телерадиокомпания «Гомель».